Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А абмяркоўваць мы сёння будзем апошнія нашумелыя і фантастычныя нават дзесьці навіны з маім суразмоўцам, палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый день. Спадар Валерый, давайте, можа быць, шмат чаго цікавага тут нам расказалі. З чаго пачнем? З дэкрэта ці са 150 джипаў Кадафі ў Дроздах? Ну, ведаеце, пра гэтыя джипы як бы размаўляць асабліва не вельмі цікава, бо апошнім часам афіцыйная прапаганда становится ўсё больш антыінтэлектуальнай, адбываецца працэс яе дэінтэлектуалізацыі, таму чым больш лухта, тым больш яе повераць. Такая логіка зараз, мне падаецца, працуе на дзяржаўных тэлеканалах, і таму ўжо шмат было такіх падобных рэчаў. Ну вось, калі там Ціхановскую аб'явілі тэрарысткай, вось, і іншых замежных як бы палітыкаў і так далей. Ну і таму пра гэтыя джипы што тут можна гаварыць? Это тэма такая зусім не цікавая. Да, сапраўды, тэма не зусім цікавая. Адзінае, што два моманты я звярнуў увагу, хто яе агучыў. Усё ж такі прафесар, загадчык кафедры акадэміі кіравання, выпускнік школы КДБ СССР, Князев. Ну, здаецца, сур'ёзны чалавек. І вот чуць я разумею, ён генерал яшчэ. Да, і вот чуць ад сур'ёзнага чалавека вот такое, ну, нават падавалася б, мы людзі з крытычным мысленнем, але нават людзі, якіх можа быць не столькі крытычнага мыслення, якія прывыклі верыць тэлевізару, і тым нешта уявіць, што праз літоўскую мяжу спакойна так узялі, праскочылі. Дарэчы, чаму менавіта праз літоўскую, а не украінскую па традыцыі? Там жа ж джипы прарываюцца звычайна. 150 джипаў з крупнакалібернымі кулемётамі і пруцца сабе па шасейнай дарозе Гродна-Мінск і спакойна да Дроздоў даязджаюць. Ну, ад генерала такое чуць? Ну, ведаеце, сёння ж у Беларусі людзі атрымоўваюць высокія званні, і вайсковыя, і акадэмічныя, і атрымоўваюць высокія пасады не па таланту, не па ўзроўню інтэлекту, а па ступені лаяльнасці. Таму за доўгі час адбываецца такі адбор, адмоўная селекцыя. Калі чым далей, тым больш накіроўаны на пасады з'яўляюцца людзі, якім, ну, скажем так, думаць палона. Ім паложана агучваць некія ідэі ў падтрымку дзейнай улады. Ну, а тут уже хто, у каго які талент. Таму я, напрыклад, прабачце, зусім не здзіўляюся такім дзеяннем. Ну, а вось тое, што Азаронак расказвае па СТВ, ну, які там, так сказаць, інтэлектуальны ўровень, я таму асабліва на гэтую тэму, ну, сапраўды не вельмі цікава гаварыць. Ну і каб закончыць гэтую тэму, сапраўды, сур'ёзныя эксперты не хочуць разважаць на гэтую тэму, бо тут разважаць, ну, ведаеце, сапраўды даволі складана. Адзінае можа быць, такімі цалкам фантастычнымі гісторыямі, там, расповедамі, страшылкамі, іх расказваюць, у мяне такое адчуванне, каб ад нечага адцягнуць увагу. Ад чаго адцягваецца увага такім фантастычным расповедам?
Не, я думаю, что тут логика іншая. Тут трэба дэманізаваць апанентаў настолькі, каб іх было не шкада, каб грамадства было прывучана к думцы, што з імі можна рабіць абсалютна што заўгодна. Вось, і таму вось кажу, што калі б да ўлады прыйшлі вось гэтыя людзі, то яны б чуць не прадавалі там на органы як бы людзей і так далей, то это тактыка расчалавечвання апанента, добра вядомая у савецкіх вайсковых военно-палітычных вучэльнях была такая дысцыпліна прапаганда на войскі праціўніка. Вось там у гэтай прапагандзе там увогуле не павінна было быць, так сказаць, некі элемент праўды. Звычайна ж прапаганда ладзіцца як? Бярэцца некі кусочак праўды, і потым на гэтыя факты нарошчваецца няпраўда і як бы прадаецца в адным пакеце. А вось прапаганда на войскі праціўніка, тут уже не трэба ніякай праўды. Тут просто верзіце што заўгодна. Вот як, скажем, падчас апошняй вайны фашысты раскідвалі лістоўкі, улёткі над окопами советских войсков, где казали, что все, Москва взята, Сталин сбег, сдавайтесь и так далее. Ну вот это вот такая классичный приклад пропаганды на войскі праціўніка. Ну ось спадар князяў, які, так сказать, в неких вайсковых вучэльнях вучыўся і выкарыстоўвае гэтую методу ў сённяшніх умовах. Ну да, сапраўды, вот мне гэтая гісторыя, ну, крыху іншым бокам, канешне, яшчэ можа быць больш таким масштабным, нагадвае гісторыю з данецкім, донбасскім распятым хлопчыкам. Вот тое самае, вот нешта выдумалі такое страшнае, жахлівае, і давайте расказваць са спадзяваннем, што ўсе павераць без розных там крытычных падыходаў да гэтага. Добра, сапраўды, давайте пакінем гэтую тэму і падыдзем, можа быць, да іншага. Так, что тут пишуць нам? Давайте да дэкрэта. Вы, калі з'явілася гэтая інфармацыя, там шмат было абмеркаванняў пра тое, што вот анансаваў Лукашенко, што вот зараз я агучу, падпішу дэкрэт, да якога шоў 26 гадоў, і эксперты выказвалі сваё меркаванне, што ж там можа быць, чаго чакаць. Якія ў вас былі чаканні? Ну, ведаеце, нічога добрага я не чакаў. Я чакаў хутчэй, што будзе некі дэкрэт па ўзмацненню масавых рэпрэсій супраць апанентаў. Як бы да гэтага ўсё ішло. Ну, але вось гэты дэкрэт ўсё ж такі не такі страшны, як мне падавалася. Вось, бо я чакаў некага спрошчанага і ускоранага судовай вытворчасці па барацьбе з ворагамі народа, як это, напрыклад, было пасля забойства Кірова ў 1934 годзе ў Савецкім Саюзе. Але тое, што мы атрымалі, наколькі яно ўвогуле варта таго, на ваш погляд, каб вот казаць, што гэта такі лёсавызначальны дэкрэт, да якога там ішлі 26 гадоў як мінімум? Ну, Лукашенко кажа тое, што яго хвалюе. Для самого Лукашэнкі, магчыма, гэты дэкрэт сапраўды лёсавызначальны, ён сапраўды, магчыма, пра яго шмат думаў. Ну, тут, па-першае, адразу ж, што кідаецца ў вочы, гэта яго антыканстытуцыйны характар. Таму што ў дзейнай канстытуцыі запісана, што ў выпадку, калі прэзідэнт не можа выконваць свае абавязкі, то ўлада часова пераходзіць да прэм'ер-міністра, які выконвае гэтыя абавязкі да правядзення пазачарговых прэзідэнцкіх выбараў. Все ясна і зразумела. Дэкрэтамі Канстытуцыю ў Беларусі мяняць немагчыма, і тыя раздзелы, якія тычацца дзяржаўнага кіравання у Беларусі, магчыма мяняць толькі з дапамогай рэферэндума. Так запісана ў дзейнай Канстытуцыі. І вось тут дзіўна, чаму Лукашенко не дачакаўся змены Канстытуцыі. Таму што вось жа ж створана Канстытуцыйная камісія, праца ідзе над новай Канстытуцыяй. Пачатку наступнага года павінен адбыцца рэферэндум аб Канстытуцыі. Здавалася б,
вось выконваючы гэтую працэдуру увядзі гэтае палажэнне аб тым, што пасля таго, як прэзідэнт не можа выконваць свае паўнамоцтвы, то гэтыя паўнамоцтвы пераходзяць да Рады бяспекі. Але Лукашенко не дачакаўся і чамусьці хоча ліхаманкава тэрмінова уводзіць гэтую антыканстытуцыйную норму. І вось тут самае цікавае. Чаго раптам? Што такое здарылася, што патрабуе такіх тэрміновых, радыкальных, экстранных захадаў? Ну і адзінае, што мы можам казаць, што здарылася, гэта вось гэтая размова пра гэты загавар, пра змову, пра мяцеж, пра спробу як бы забіць самого Лукашэнку і так далей. Ну, калі вось гэтая інфармацыя з'явілася ў тым выглядзе, як яна з'явілася, ну, як бы першае, што прыходзіла на розум, гэта такая спроба дыскрэдытаваць апазіцыю, дыскрэдытаваць апанентаў, паказаць грамадству, што глядзіце, маўляў, вось якія мірныя, яны насамрэч нічога не мірнае, яны хочуць тут пераварот зрабіць вайсковы, мяцеж, хочуць забіць кіраўніка дзяржавы і так далей. А цяпер высвятляецца, што Лукашенко сам паверыў у гэта. І вось тут узнікае вось самае цікавае. Калі чалавек так лёгка верыць у такія міфічныя змовы, ну, то гэтым чалавекам лёгка маніпуляваць. І цалкам магчыма, што КДБ, расказваючы ўсё пра новыя жахі, пра новыя, так сказаць, тэрарыстычныя групы, пра некія склады з зброяй, вось, дзе трымае Лукашенко ў некім такім сітуацыі страху, і вось у гэтай сітуацыі ён і прымае такія ліхаманкавыя рашэнні, хоць яшчэ не прыняў, яшчэ не падпісаў дэкрэт, але збіраецца гэта рабіць. І тут зноў жа яшчэ адзін цікавы паварот узнікае. Дзяржаўныя медыі, тыя ж самыя дзяржаўныя тэлеканалы увесь час увяраюць грамадства, што ўсё, улада перамагла, усе праціўнікі задушаны, ці то у турму пасадзілі, ці то яны збеглі за мяжу, пратэсты здуліся, і ўсё як бы небяспека знікла. Калі так, то чаго мітусіцца? Чаго раптам прымаць вось такі надзвычайны дэкрэт пра некія надзвычайныя захады ў надзвычайнай сітуацыі? Якая надзвычайнасць? Вы ж, здаецца, перамаглі. Чаго вы баіцеся? І увогуле, вось гэты дэкрэт нагадвае такое, ведаеце, палітычнае завяшчанне Лукашэнкі. Але палітычнае завяшчанне сёння ў Беларусі рыхтуюць людзі, якія, скажем так, знаходзяцца ў такой сітуацыі, калі ўжо думаюць пра некае ўжо незямное жыццё мусіць, да? Это где-то там у США любы грамадзянін лічыць правільным і абавязкова мець на всякі выпадак завяшчанне, да? А ў Беларусі, у беларускай свядомасці зусім не так. Хто ў нас думае пра завяшчанне? Вось. І таму вось гэта трохі дзіўна бачыць у чалавека, які, здаецца, ўсіх перамог, думаць пра палітычнае завяшчанне. Гэта у гэтым сэнсе бачыцца некая наканаванасць лёсу. Лукашенко сам не верыць сваю перамогу. Вось. І вось гэты дэкрэт, гэта нешта нагадвае тыя карцінкі, якія мы бачылі ў жніўні, калі Лукашенко адзяваў бронежылет на сябе і свайго сына, браў у рукі аўтамат і чакаў свайго лёсу, калі вакол дварца Палаца Незалежнасці стаялі велізарныя шматтысячныя тоўпы насельніцтва, тоўпы народу. Ну вось цяпер ніякага натоўпу няма, а тым не менш Лукашенко вось робіць некія такія ліхаманкавыя рухі. Вось. Ну і вось гэта вельмі такая паказальная справа. Вось. То бок пытанне змовы, пытанне нейкага змены рэжыму
яно как бы пастаўлена ў парадак дня самімі ўладамі. Вось тут што цікава. І таму нікога як бы і не здзівіла, што вось такая змова з'явілася. Здаецца, ні ва ўладзе, ні ў масавай свядомасці. Людзі мусяць думаюць і бачаць, што гэта нешта такое натуральнае. Дарэчы, вось наконт ўсё ж таки вот этого, ну, скажем так, не дачакаўся зменаў у Канстытуцыю. Сёння вось прыйшла дзіўная такая інфармацыя, ўсё ж таки, можа быць, выкажыце сваё меркаванне. Сёння Ярмошына на сустрэчы з дэлегатам Схода з Курчаевым заявіла, што рэферэндум па зменах у Канстытуцыю будзе па-стараму выбарчаму кодексу, а мясцовыя выбары па-новаму. То есть атрымліваецца, што тады, скажем, рэферэндум па зменах дзесьці будзе самы канец лета, пачатак восені, а мясцовыя выбары дзесьці напрыканцы года. То есть два галасавання. Звычайна у нас сумяшчалі гэта ўсё, і Ярмошына заўсёды казала нам, што калі будзе нейкая, там, скажем, рэферэндум, то будуць сумяшчаць яго з любымі бліжэйшымі выбарамі, бо эканомія грошай, правядзенне рэферэндума, любого галасавання — гэта вялікія выдаткі, і таму лепей сумясціць. А тут ужо што, пра грошы размова не ідзе, спяшаюцца таксама, ці вот як бы вы гэта патлумачылі? Ну, цяжка нешта тлумачыць, бо гэта, я так думаю, магчыма, прыватная думка Ярмошына. І сам Лукашенко казаў, што верагодней за ўсё, што гэтыя дзве падзеі будуць сумяшчацца. І што значыць па-стараму заканадаўству, па-новаму? Новага ж няма заканадаўства. Пра якое новае гаворыць Ярмошына? Ну, тут шмат незразумелага і патрабуе некага больш дасканалага тлумачэння. Я вярнуся яшчэ да дэкрэта. Вось, дарэчы, цікавіцца, задае пытанне добрае Вожык Патрыёт. Ці не падаецца спадару Валеру, што гэты дэкрэт стварае небяспеку для Лукашэнкі з боку Савета бяспекі? Яны могуць стварыць сапраўдны пераварот. Ну, а што? Вот ёсць, будзе дэкрэт, ну, яшчэ не падпісаны, ну, будзе, якім перадаюцца Савету бяспекі паўнамоцтвы прэзідэнцкія фактычна. Дык чаго чакаць, пакуль там нешта, пакуль ім гэтыя паўнамоцтвы у выніку нейкай падзеі перайдуць? Давайте мы прыспешым гэтую падзею. Ну, ведаеце, тут самае небяспечнае палягае ў тым, што парушаецца Канстытуцыя. То бок, калі адкінуты ў бок канстытуцыйныя палажэнні, прычым так відавочна, то тады ўся прававая канструкцыя як бы увогуле перастае дзейнічаць. Калі права нема, то ўсё дазволена. Дазволены дзяржаўны пераварот, дазволена і іншыя механізмы, скажам, вось Лукашенко думае, што Рада бяспекі будзе дзейнічаць, ну, паводле нейкіх правілаў, нейкіх працэдур, будзе галасаваннем вызначаць, так сказаць, нейкія рашэнні. Але калі Канстытуцыя адкінута, то чаму ён думае, што Рада бяспекі будзе вырашаць галасаваннем, а не сілай? Вот. То бок, ну, тут увогуле адчыняецца такая скрыня Пандоры. Выпускаецца джин, неправавы, а антыканстытуцыйны джин з бутэлькі. І тады магчыма ўсё сапраўды. Вось якую небяспеку, якую міну закладвае Лукашенко, калі падпіша гэты дэкрэт у парушэнні дзейнай Канстытуцыі. Вось, і таму тут магчымы сапраўды самыя розныя варыянты і пра тыя, пра якія тут наш слухач і глядач піша. Ну так, яшчэ вот адзін наш слухач і глядач нагадвае і праводзіць паралелі з паміж беларускім сучасным Саветам бяспекі і вялікім фашысцкім саветам пры Мусаліні.
вот ёсць нейкія, кажа, асацыяцыі, аднак хоць члены таго савета прызначаліся асабіста Мусаліні, гэта не перашкодзіла савету у 1943 годзе адхіліць Мусаліні. Ну вось такія асацыяцыі ў нашага слухача. Ну, все ж таки гаворка ідзе пра гэтым планаваным анансаваным дэкрэце, гаворка ідзе пра сітуацыю, калі Лукашенко не зможа выконваць свае абавязкі. Вось пра што гаворка. Таму Рада бяспекі становіцца калектыўным прэзідэнтам толькі пасля таго, як Лукашенко раптам зыходзіць, а не як бы побач з ім. Таму як бы тут трохі іншая сітуацыя, чым тое, пра якую вы агучылі. Выказваліся яшчэ меркаванні такія, што, маўляў, увесь гэты дэкрэт скіраваны толькі на, можа быць, спробу такую супрацьстаяць магчымаму палацаваму перавароту. Шмат гавораць пра тое, што вось не вельмі вялікі давер зараз у Лукашэнкі да бюракратыі, да чынавенства, нават да такіх высокапасадовых. А тут вот как бы небяспека, что прэм'ер-міністр можа там сабе што надумае. Так вот дэкрэт кажа, што нічога ў цябе не атрымаецца, нават калі ты нешта надумаеш. То вот, можа быць, сапраўды мэты гэта, каб вот абезапасіць сябе ад дварцовага пераварота, каб усе адзін за адным яшчэ больш сачылі і цікавалі. Ну, ведаеце, тут увогуле такая трохі цікавая логіка. Лукашенко не давярае асобам, у прыватнасці прэм'ер-міністру, а давярае некім дзяржаўным інстытутам. Чаму дзяржаўныя інстытуты будуць больш, скажем так, больш правільна кіраваць краінай, чым асоба нейкая? Ну, гэта такая цікавая логіка. Ну, вось, напрыклад, калі Ельцин сыходзіў ад улады і перадаваў уладу Пуціну, ён таксама ж марыў пра тое, каб гарантаваць бяспеку сябе, сваёй сям'і, свайму атачэнню, і бачыў такія гарантыі менавіта ў асобах. Памятаеце, перад сваім сыходам у апошні год, у 99-м годзе, Ельцин цягам году некалькі разоў памяняў прэм'ер-міністра, то бок чалавека, які у выпадку ягонага сыходу можа выконваць абавязкі прэзідэнта. Там быў і Кіріенка, і Прымакоў, і Сцепашын, пакуль нарэшце не спыніўся на Пуціне. То бок, я гэта аб чым? Ельцин лічыў, што гарантыю можа даць асоба. Ну і, дарэчы, не памыліўся. Сапраўды Пуцін, так сказаць, все свае абавязкі перад Ельциным выканаў, і таму стаўка Ельцина была правільнай. Вот Лукашенко цяпер робіць стаўку не на асобу, а робіць стаўку на некія дзяржаўныя інстытуты. Чаму ён думае, што дзяржаўны інстытут больш будзе лаяльным яго палітычнай спадчыне, чым асоба? Ну, гэта логіка такая цікавая, не до конца, дарэчы, для мяне зразумелая. Але ўсё ж таки, вот мы зараз не один раз сказали про тое, что вот эта вот фраза «иногда не до законов», ну а иногда вот не до Конституции, и тому прымаем нейкія дэкрэты, якія супярэчаць Конституцыі, хотя ў Конституцыі конкретно пропісана, калі нейкія законы, указы, дэкрэты супярэчаць Конституцыі, то дзейнічае Конституцыя, а не дэкрэты, каго б там ні было. Але вот калі ўсё ж таки мы живем, будем жыць, як прынята ва ўсім свеце паводле асноўнага закона Конституцыі, то як толькі чалавек сыходзіць, то мы вяртаемся да Конституцыі, і гэты дэкрэт, ён уже не будзе дзейнічаць. Ну, это цікавая сітуацыя, і ніхто не можа сказаць, што будзе адбывацца, калі Лукашенко сыходзіць. Праблема ў том, што ён нікуды сыходзіць не збіраецца. Вось у чым тут галоўная праблема. Вось.
Але тут як бы цікава вот сама сітуацыя. У краіне існуюць некія інстытуты, якія павінны стаяць на абароне, так сказаць, дзяржавы, на абароне тых правілаў, тых прынцыпаў, на аснове якіх існуе дзяржава. Ёсць Канстытуцыйны суд, ёсць пракуратура, якая павінна сачыць за выкананнем законаў, ёсць у рэшце рэшт дзве палаты нацыянальнага сходу, парламенту, які таксама павінен сачыць за тым, каб дзяржаўная палітыка адбывалася ў нейкіх рамках і нейкіх межах. І вот мяне цікава, калі Лукашенко прыме такі дэкрэт, усе яны прамаўчаць? Ну, напрыклад, у мяне няма сумнення, што ўсе яны прамаўчаць, і што гэта азначае? Гэта азначае, што ўсе дзяржаўныя інстытуты ў Беларусі гэта пустая дэкарацыя, якая ні на што не ўплывае, і ў краіне фактычна рашэнне Лукашенко з'яўляецца вышэй Канстытуцыі, вышэй законаў, вышэй дзяржаўных інтарэсаў, вышэй інтарэсаў грамадства, і на першым месцы інтарэсы самого Лукашэнкі. Вось такая дзіўная сітуацыя ўзнікла у цэнтры Еўропы 21 стагоддзі, і ніхто не можа нічога перашкодзіць. Вось, мне падаецца, у чым галоўны трагізм сённяшняй беларускай сітуацыі. Нагадваюць, цікавяцца вашым меркаваннем нашыя гледачы, уже некалькі каментароў было на гэтую тэму. Калі Лукашенко ўпершыню анансаваў, што вот я вам агучу такі лёсавызначальны дэкрэт, і паміж вот тым, што па выніку мы пачулі, была паездка ў Маскву. І людзі пішуць, ці не агучыў ён па выніку нешта цалкам іншае, чым хацеў ад пачатку, ці не змяніліся яго, ці не перапісалі гэты дэкрэт пасля паездкі ў Маскву. Вот было яшчэ такое меркаванне, што, можа быць, ад пачатку нават і сапраўды планаваў падпісаць які-небудзь там дэкрэт аб, я не знаю, уваходжанні, паглыбленні інтэграцыі, там далучэнні да Расіі, а потым нешта вот перадумаў. Ну, ведаеце, тут можна будаваць любыя гіпотэзы, бо палітычная сістэма абсалютна закрытая, закрытыя перамовы Лукашенка з Пуціным. Вось, таму, конечно, будаваць гіпотэзы можна. Але я не думаю. Я думаю, што ў дадзеным выпадку гэты дэкрэт ёсць, так сказаць, такое рашэнне ўнутрыпалітычнае, якое не звязанае наўпрост з беларуска-расійскімі адносінамі. Магчыма, Лукашенко паставіў вядомасць Пуціну, што такі дэкрэт рыхтуецца, але не больш, думаю, што не больш за тое. Выказваюць Гарбачэўскі Віктор, выказвае сваё меркаванне, кажа, няўжо вы думаеце, што Лукашенко думае пра будучыню, што будзе пасля яго, а гэта не з'яўляецца гэта проста жаданнем хоць што-небудзь сказаць вось у гэтай сітуацыі, каб хоць неяк прыцягнуць да сябе ўвагу? Ведаеце, я думаю, што ўсё ж пра сваю сям'ю Лукашенко трохі думае. Пра дзяцей, асабліва пра малодшага сына, якога ён шчыра любіць. Вось, і таму я думаю, што ён хоча забяспечыць нейкія гаранты недатыкальнасці, гаранты бяспекі. І невыпадкова вось ён падчас размовы з журналістамі казаў, што вось Ціхановскі тут что-то такое дрэннае кажа пра яго малодшага сына Мікалая. І, дарэчы, потым сюжэт гэты паказалі па БТ, як ён гэту рэпліку ці гэту дыскусію з Ціхановскім у СІЗО КДБ. Вось, і я думаю, што невыпадкова ён узгадаў пра свайго сына, пра гэты сюжэт і ў звязку з гэтым дэкрэтам. Таму ў пэўным сэнсе пра сваю сям'ю, я думаю, ён думае. Дарэчы, вы крыху апярэдзілі тут маё пытанне. Я прыгадаў проста вашыя словы пра тое, што Лукашенко сам паверыў у гэтую змову, што тут рыхтавалі пераварот, яго забіць, там дзяцей у падвал у Гомельскай вобласці і ўсё гэта такое. І я прыгадаў з яго словы, што ён вот гэты фільм
манкурты праглядзеў 2 разы. Вот так вот уважліва глядзела, што вот 2 разы. Думаю, можа быць, вот і зараз гэты сюжэт з Ціхановскім і так нарэзаны, смантажаваны, што Ціхановскі пагражае Міколе Лукашэнка. Гэта спецыяльна такая вот, каб яшчэ больш Лукашэнку накруціць. Зараз аж вот паглядзець, глядзіш гэты фільм, і не 2, а 3 разы яшчэ накруціць сябе, і вот далей, а вот што далей? Ведаеце, вось у сацыяльных сетках шмат разоў ужо выказвалася думка, што няўжо Лукашенко, які творыць вот такія дрэнныя рэчы, не думае пра сваю сям'ю, не думае пра дзяцей, не думае пра тое, як гэтым людзям потым жыць у гэтай краіне пасля таго, што Лукашенко тут натварыў. Таму як бы гэтыя сюжэты яны не такія новыя. Ну але цяпер вось калі Лукашенко сапраўды адчуў некую пагрозу, магчыма нават не ў гэтым перавароце, магчыма ёсць адчуванне настрою ў грамадстве, настрою ў дзяржаўным апараце. І магчыма, што вось гэтым больш выклікана вось гэтыя ягоныя ліхаманкавыя дзеянні, чым нават гэтым міфічнай, гэтай мітычнай змовай, гэтым мітычным пераваротам. Ось. Ну і таму як бы вось гэтыя адгалоскі, гэтае эха гэтых дыскусій у сацыяльных сетках, ну як бы цяпер ён на іх неяк рэагуе. Дарэчы, вось цікавіцца таксама пра тое, што шмат пісалі, параўноўвалі, што калі гэты дэкрэт будзе прыняты, то, маўляў, мы такімі 7-мільнымі крокамі ідзем да узаконенай ваеннай хунты. Наколькі вам падаецца, ці можна параўноўваць і так называць? Ну, першае, у Радзе бяспекі дамінуюць сілавікі. Таму калектыўны прэзідэнт у выглядзе Рады бяспекі гэта сапраўды кіраванне краінай у асноўным вайскоўцамі, людзьмі з пагонамі. Называць это ваеннай хунтай ці гэта па-іншаму, гэта ўжо, так сказаць, справа тэрміналогіі. А другое, гэты орган нікім не выбраны. Все ж таки, калі казаць пра Канстытуцыю, то все дзяржаўныя органы ў Беларусі фармальна выбіраюцца. І прэзідэнт, і парламент, і менавіта яны, выбраныя органы, з'яўляюцца вышэйшымі дзяржаўнымі органамі ў краіне. Зараз вынесем за дужкі пытанне аб тым, што рэальных выбараў няма. Але фармальна, па закону, па Канстытуцыі, все дзяржаўныя органы выбраныя. А цяпер раптам кіраваць краінай будзе нікім не выбраны орган. І прычым там Лукашенко некую такую рэпліку казаў пра магчымае ўвядзенне надзвычайнага становішча ці ваеннага становішча. Увогуле функцыя, скажем, некага пераемніка пасля таго, як Лукашенко сыходзіць, правесці датэрміновыя новыя прэзідэнцкія выбары. Всё. Кропка. Ніякіх іншых функцый, так сказаць, няма. Скажем, вось калі па дзейнай Канстытуцыі, калі прэм'ер-міністр выконвае абавязкі прэзідэнта, то ягоная функцыя праз некалькі месяцаў правесці датэрміновыя прэзідэнцкія выбары, і ўсё. А вось калі ўлада пераходзіць да Рады бяспекі, то тут сітуацыя такая невызначаная. І як доўга гэтая Рада бяспекі будзе кіраваць краіны? Ці будзе яна праводзіць выбары, ці ўвогуле выбары будуць ужо адкінутыя. Вось, як доўга гэта часова будзе калектыўны прэзідэнт у Беларусі. То бок пакуль што без самого дэкрэту казаць пра гэтыя нюансы не выпадае. Трэба пачакаць, пакуль з'явіцца гэты дакумент. Ну так, сапраўды, трэба пачакаць з'яўлення, але калі прыгадаць гісторыю, то заўсёды, мне падаецца, калі такая вось з'яўляецца некая
военная хунта захоплівае улады, то потым пачынаецца грызня паміж генераламі, якая не прыносіць нічога добрага краіне. Ну так, я уже про это казал, чему Лукашенко думает, что в Раде бяспецы будут пытания вырашаться голосованием. А чему не силой? Коли за тобою силовые структуры, то спречка будет, так сказать, магчыма пачнецца уже и на улице, поміж гэтымі силовыми структурами. Асабліва в ситуации, коли как бы конституция откинута. И причем эту конституцию откинул у бок сам Лукашенко. Вось. Ну, таму гэта, я еще раз подкрэсліваю, гэта вельмі небяспечная ситуация. Причем, бачыце, вот Лукашенко увесь час як бы свайго кіравання увесь час праводзіў такую палітычную лінію, што ў краіне павінен быць адзін гаспадар. Гэта яго як бы палітычная логіка. Вось, там парламенты розныя, суды, там, я не ведаю, партии, профсоюзы. Это все как бы декорации. Потому что в Украине повинен быть один господар. Коли одного господара нема, то это хаос. И Лукашенко, и державные меды весь час пораўноўвалі теперешнюю ситуацию, что якая была до 96-го года, коли там у парламенте, так сказать, дискутовали долго. И по ягонаму уяўленні гэта быў хаос, гэта быў беспарадак, гэта была анархія. І толькі вось калі з'явіўся ў краіне адзін хазяін, адзін гаспадар у выглядзе Лукашэнкі, ну тады ў краіне пачаўся парадак і краіна стала квітнець. І што цяпер прапануе Лукашенко? Ён прапануе замест аднаго гаспадара прызначыць 20 гаспадароў. Здаецца, столькі там у Радзе бяспекі знаходзіцца. Ну і што? Гэта вяртанне ў пачатак 90-х гадоў, калі быў па ягоным меркаванні вось там той самы хаос, анархія і безладдзе. Ну, неяк такая трохі дзіўнаватая логіка. Ну так, сапраўды нічога не застаецца, як чакаць з'яўлення канкрэтнага падпісанага дэкрэта, які будзе выкладзены на афіцыйным партале, каб можна было паглядзець і зрабіць канчатковыя высновы, што ж нас чакае, і нас, і краіну, і грамадства. Дзякуй вялікі. Валерый Карбалевіч быў з намі на сувязі. Зміцер Лукашук працаваў у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.